4 марта. Такую картину можна назіраць 1 ці 2 дні, не больш. У нашым выпадку наша вадзічка, якая нам вельмі патрэбна, бяжыць праз палі і лясы ў раку Шчару, а затым у Нёман, а ўжо Нёман данясе яе аж да Балтыйскага мора. Гэта можна ўбачыць не толькі на нашых палях. Трэба толькі не паленавацца, адзець боты і прайсціся па полі ў пэўны час. Так, менавіта прайсціся, бо машына па палявой дарозе ў гэты час толькі коўзаецца і не едзе. Што мы зрабілі? Палажылі праз дарогу вялікую трубу, адсыпалі дамбу камянямі, сабранымі з поля, ды трубу напалову закрылі дошкамі, каб тое дабро, што вада нясе з сабою, асела перад трубой. Пазней пакажам, што з гэтага атрымалася. Пэўна, гэтага недастаткова, але ўсё ж такі лепш, чым нічога не рабіць. А вы што робіце з такой нагоды?